Удзельнікі трэцяга ўсебеларускага народнага сходу адобрылі праграму сацыяльна-эканамічнага развіцця Беларусі на 2006-2010 гады і прынялі адпаведную рэзалюцыю. Дэлегаты выказалі падтрымку прапанаваным кіраўніцтвам краіны дзяржаўным прыярытэтам. У іх ліку інавацыйны шлях развіцця эканомікі, энерга і рэсурсазберажэння, нарошчванне экспартнага патэнцыялу на аснове павышэння канкурэнтаздольнасці айчыннай прадукцыі, развіццё аграпрамысловага комплексу і сацыяльнае адраджэнне вёскі. Імпульс да развіцця атрымалі жыллёвае будаўніцтва, сацыяльна-эканамічнае развіццё малых і сярэдніх гарадоў. Третье Всебелорусское народное собрание проходило под лозунгом «Государство для народа». И да, действительно, именно этот период основной уклон был сделан на социальное государство, его строительство. И пускай даже прошло уже довольно много времени, мы ни в коем случае не можем говорить о том, то, что тот лозунг, который был 20 лет тому назад, он куда-то исчез, куда-то делся. Вот, и на сегодняшний день развитие государства продолжается, в принципе, для народа в рамках построения социального государства. Просто что мы начинаем усилять какие-то грани. То есть, если тогда была положена основа, такой базис, да, на 5 лет и в дальнейшем, то сейчас это добавляется в рамках каждого нового созыва. Трэці ўсебеларускі народны сход пацвердзіў: абраны дзяржавай курс, які ўжо атрымаў назву беларускай мадэлі развіцця, апынуўся прынцыпова верным і эфектыўным. Краіна не проста адышла ад прорвы, а заклала магутны зачын на будучыню, у тым ліку забяспечыла і сённяшні дабрабыт.